Што вядома пра дзяўчыну, якая стала ахвярай трагедыі ў Менску, а таксама як сын напаў на бацьку зломам у Лунінцы. Мядзведзь пераследаваў дачніка на Віцебшчыне, а на Гарадзеншчыне з'явіліся шакалы. І падрыхтуйцеся, заўтра на Беларусь зноў абрынуцца навальніцы і шквалісты вецер. Вітаю, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». На Віцебшчыне дачнік падчас ранішняй прабежкі ледзь не зрабіўся ахвяраю мядзведзя. Інцыдэнт адбыўся каля вёскі Лескавічы Шумілінскага раёну. Мужчына напаткаў на дарозе бурага мядзведзя. Звер не проста заўважыў чалавека, а пачаў яго пераследаваць. На шчасце, побач аказаўся аўтамабіль. Кіроўца пачаў сігналіць, пасля чаго мядзведзь спалохаўся і ўцёк у лес. Навукоўцы адзначаюць, што больш за 70% беларускай папуляцыі бурага мядзведзя сканцэнтравана менавіта ў Віцебскай вобласці. Тым часам на Гарадзеншчыне ўсё часцей заўважаюць шакалаў. Чарговую жывёліну бачылі паблізу польскай мяжы каля вёскі Доргунь. Спецыялісты звязваюць пашырэнне арэалу шакалаў са змяненнем клімату і міграцыяй дзікай жывёлы. На Магілёўшчыне нецвярозы мужчына скраў чужы аўтамабіль, разбіў яго і спаліў. Інцыдэнт адбыўся ў Круглянскім раёне. Пачалося ўсё з таго, што 38-гадовы мясцовы жыхар ноччу заўважыў незачынены Пэжо з ключамі ў замку запальвання. Мужчына надумаў з'ездзіць да сябра ў суседнюю вёску, але хапіла ягонага майстэрства кіравання ўсяго толькі, каб праехаць каля 4 кіламетраў. На хуткасці ён урэзаўся ў слуп лініі электраперадачы. Пасля сутыкнення аўтамабіль загарэўся і ў выніку цалкам згарэў. Сам кіроўца не атрымаў ні драпіны, паспеў выбрацца і вярнуўся дадому спаць. Знайшлі падазраванага па слядах абутку. Супраць небаракі распачалі крымінальную справу. У Лунінецкім раёне сын збіў бацьку да смерці ломам. Як стала вядома, трагедыя адбылася 6 чэрвеня. Паводле следства, падчас канфлікту мужчына нанёс бацьку не менш за 10 удараў ломам па галаве і шматлікія ўдары па целе. Усяго эксперты зафіксавалі больш за 50 траўматычных пашкоджанняў. Пацярпелы змог дайсці да ложка, дзе пазней і памёр. На наступны дзень падазраваны прызнаўся ў зробленым. Вядома, што раней ён ужо прыцягваўся да крымінальнай адказнасці за гвалт у дачыненні сваякоў. Напярэдадні Беларусю скалыхнула трагедыя ў Менску. 28-гадовы хлопец з нажніцамі і нажом напаў на 24-гадовую дзяўчыну. У выніку яна загінула. Сёння з'явіліся падрабязнасці. Трывогу забіла суседка, якая пачула страшныя крыкі з кватэры. Калі іншая жыхарка дому падышла да дзвярэй, яны былі прыадчыненыя. Яна ўбачыла, як хлопец метадычна наносіць удары нажом у грудзі дзяўчыне, якая ляжыць на канапе. Суседка выбегла на вуліцу і пачала клікаць на дапамогу. На месца прыбылі экстранныя службы. Аднак было ўжо позна. Паводле словаў суседзяў, пасля нападу на дзяўчыну хлопец нанёс шматлікія раненні самому сябе і памёр ад іх. Пасля трагедыі пад'езд на некаторы час закрылі для жыхароў, пакуль на месцы працавалі міліцыянты і спецыялісты дома кіраўніцтва, адмывала кроў са сценаў і падлогі. Суседзі распавядаюць, што дзяўчына нядаўна пераехала ў кватэру, якую маці набыла адзінай дачцэ, і запомнілася ўсім як спакойны і ветлівы чалавек. За 5 сёлетніх месяцаў цэны ў Беларусі выраслі ўжо больш чым на 2,5%. У траўні ж гадавая інфляцыя склала амаль 5%. Найбольш падаражэлі платныя паслугі на 8,5% у параўнанні з леташнім траўнем. Харчовыя прадукты выраслі ў цане амаль на 5%, а нехарчовыя тавары на 2%. Пры гэтым за апошні месяц прадукты ў сярэднім нават трохі патаннелі, дзякуючы з'яўленню сезоннай гародніны і садавіны. Затое паслугі падаражэлі, у тым ліку праз рост цэнаў на чыгуначныя квіткі і сувязь. Чыноўнікі плануюць утрымаць інфляцыю да канца года ў межах 7%. Падрабязнасці на сайце Белсату. У Дрыбіне 30-гадовай жанчыне некалькі месяцаў удавалася эканоміць праз падман на касах самаабслугоўвання ў мясцовай краме. Замест дарагіх прадуктаў яна прабівала таннейшыя тавары. Так, каўбаса ў чэку ператваралася ў грушу, а мяса ў памэла. За гэты час пакупніца паспела, так бы мовіць, заашчадзіць каля 800 рублёў. Схему выкрылі пасля таго, як загадчык крамы нарэшце заўважыў, што ў электронным чэку значыцца садавіна, а ў пакеце жанчыны каўбаса ды мяса. Праверка запісаў з камераў назірання паказала, што такія выпадкі адбываліся неаднаразова. У выніку жанчына атрымала крымінальную справу за крадзеж.
Хтосьці з падлеткаў сам хоча падпрацаваць улетку, каб мець грошы на свае патрэбы, кагосьці заклікаюць пайсці працаваць бацькі. Белсат сабраў усе правілы працы для непаўнагадовых у Беларусі і паглядзеў, якую працу ім прапануюць проста цяпер. Паводле закону афіцыйна працаваць можна з 14 гадоў, але з шэрагам абмежаванняў: скарочаны працоўны дзень, забарона на начныя змены і цяжкую фізічную працу. Сёлета для непаўналетніх даступныя больш за 13 тысяч вакансіяў. Працадаўцы шукаюць кур'ераў, афіцыянтаў, прадаўцоў, кансультантаў, памочнікаў у бібліятэках, паліклініках і школах. Заробкі вагаюцца ад мінімальных 858 рублёў да 1500–2000 рублёў і больш у асобных сферах. Працоўную кніжку павінен аформіць наймальнік, калі падлетак адпрацаваў 5 і больш дзён паводле працоўнай дамовы. Аднак наймальнікі, асабліва калі гэта не дзяржаўныя установы, усё часцей афармляюць замест яе дамову падраду. Паводле дамовы падраду плацяць не за гадзіны, а за вынік. Бацькі і самыя падлеткі скардзяцца. На практыцы шмат якія вакансіі адкрытыя толькі для тых, каму ўжо споўнілася 16 або нават 18 гадоў. Часта працадаўцы патрабуюць досвед, якога ў школьнікаў няма. Яшчэ адна праблема – час. Паводле водгукаў у садсетках большасць летніх месцаў разбіраюць яшчэ ў траўні. Таму многія бацькі раяць шукаць падпрацоўку загадзя праз школы, службы занятасці або мясцовыя арганізацыі. Падрабязнасці на belsat.eu. У Беларусі вызначылі, калі токены можна будзе выкарыстоўваць як сродак разліку. Адпаведную пастанову Савету міністраў і Нацбанку апублікавалі на прававым партале. Яна набудзе моц 18 ліпеня. Дакумент дазваляе юрыдычным асобам праводзіць аплату токенамі праз крыптабанкі найперш у сферы вонкава-эканамічнай дзейнасці пры экспарце і імпарце тавараў, паслуг і аб'ектаў інтэлектуальнай уласнасці. У асобных выпадках гэта таксама закране форэкс-кампаній і лізінгавы бізнес. Нацыянальны банк Беларусі працуе над стварэннем крыптабанкаў. Для іх ужо вызначылі пералік дазволеных крыптавалютаў, сярод якіх біткоін, этэрыум, тон, USDT і USDC, а таксама шэраг фінансавых аперацыяў, ад крыптаўкладаў і пазыкаў да абмену і захавання токенаў. Эксперты мяркуюць, што новыя магчымасці будуць арыентаваныя перадусім на міжнародны гандаль з краінамі Азіі ды іншымі рынкамі па-за Еўропай. Падрабязнасці на belsat.eu. У Менску на з'ездзе звонкавага кола МКАДу на вуліцу Громава 72-гадовы мапедыст не справіўся з кіраваннем і выехаў за межы праезнай часткі. Мужчыну даставілі ў медычную установу, неабходнай катэгорыі для кіравання мапедам у яго не было. У гораднішна-азёрскай шашы аўтамабіль Audi выехаў на сустрэчную паласу і сутыкнуўся з матацыклам Ямаха. Пацярпелі 43-гадовы матацыкліст і ягоная 38-гадовая пасажырка, абаіх шпіталізавалі. У Бабруйску ж мужчына ехаў задняй хадою па дваровай тэрыторыі і сутыкнуўся з прыпаркаваным аўтам. Пасля нязначнага ДТЗ 29-гадовы кіроўца Мерседеса пакінуў месца здарэння і ўжыў алкаголь. У выніку супраць яго склалі 8 адміністрацыйных пратаколаў. Паводле ДАІ яму выпісалі штраф на 9 тысяч рублёў і пазбавілі правоў на 5 гадоў. Ну а на трасе М6 пад колы аўтамабіля ледзь не трапілі, і такое бывае ў Беларусі, дзікія коні. Незвычайную сустрэчу зняла на відэа жанчына, якая толькі ўехала на тэрыторыю Гарадзенскай вобласці. Некалькі коней нечакана выбеглі на хуткасную трасу, пасля чаго пранесліся проста па дарозе ў кірунку Менску. На шчасце, абышлося без аварыі. Аднак будзьце пільныя, як бачым на беларускіх дарогах, небяспеку могуць ствараць не толькі ласі і казулі. Сіноптыкі паведамляюць, што лета ў Беларусі ў цэлым будзе цяплейшым за норму і даволі засушлівым. Імаверны дэфіцыт дажджоў, аднак найбліжэйшымі днямі надвор'е застанецца няўстойлівым. Ужо заўтра праз краіну пройдзе кантрасны атмасферны фронт. Ноччу на захадзе, а ўдзень у большасці раёнаў прагназуюцца дажджы, месцамі моцныя ліўні і навальніцы. Да таго ж магчымыя моцныя парывы ветру. Тэмпература ў дзень складзе ад плюс 15 градусаў на захадзе да плюс 29 на ўсходзе краіны. У пятніцу характар надвор'я істотна не зменіцца. Кароткачасовыя дажджы, месцамі моцныя ліўні і навальніцы. Пры гэтым на ўсходзе будзе значна цяплей, чым у заходніх рэгіёнах. Дарэчы, самае гарачае лета за ўвесь перыяд назіранняў было ў Беларусі ў 2010 годзе. Тады ж 8 жніўня ў Гомлі паветра прагрэлася да рэкордных 38,9 градуса вышэй за нуль. Самым жа халодным было лета 1928 года з сярэдняй тэмпературай усяго 4
14,6 градуса цяпла. Абсалютны ж тэмпературны мінімум здарыўся ўначы 30 жніўня 1966 года. Слупок тэрмометра паказаў мінус 3,4 градуса. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.